Гэты невялічкі гарадок на Міншчыне пару стагоддзяў таму ведалі яўрэі ва ўсёй Еўропе ды нават за акіянам. У нас даже теперь существует такая поговорка, что ты такой умный, как Равин с Воложина. Чаму ж Воложин стаў такой знакамітасцю? Пра гэта можна даведацца, завітаўшы ва ўнікальны музейны аб'ект, які адкрыўся зусім нядаўна. Пра рэфармацыю ў хрысціянстве чулі ўсе, але ж свае лютары і кальвіны былі і ў юдаізме. У 18 стагоддзі на землях Рэчы Паспалітай з'яўляецца новы рух – хасіды. Можна сказаць, гэта аналаг пратэстантызму, новая плынь. Падчас малітвы хасіды маглі вясёла спяваць і нават скокаць. Артадаксальныя юдэі глядзелі на іх, як на шаленцаў. Самым вядомым настаўнікам сярод артадоксаў быў Эліяху бен Шлома Залман. Нарадзіўся ён у мястэчку Сялец. Шмат падарожнічаў па Еўропе, засвойваў новыя веды, затым асеў у Вільні. Яго называлі няйначай як віленскі гаон або геній. Хасідам ён аб'явіў херам або байкот. Але не дапамагло, рух усё адно шырыўся з кожным годам. Артадоксы чухалі бароды. Што ж рабіць? Гаон заявіў, каб вярнуць аўтарытэт патрэбныя адукаваныя людзі, дасканалыя знаўцы святых пісанняў. Але дзе іх узяць? Адказ відавочны. Рыхтаваць мудрацоў павінны спецыяльныя установы – ешывы. І вось лепшы вучань віленскага гаона увасобіў гэтую ідэю на практыцы ў сваім родным мястэчку. Так было угодно Всевышнему, что в Воложине родился такой уникальный человек, Хаим, который взял на себя такую огромную ответственность открыть учебное заведение и прославить его, и сделать его достоянием, можно сказать, для всей еврейской общественности. У 1803 годзе ў Воложине адкрылася навучальная установа новага тыпу – ешыва. Расклад заняткаў там быў адмысловы. Ні матэматыкі, ні замежных моваў, ні нават фізкультуры. Толькі Торра або пяцікніжжа Майсея і Талмуд – звод яўрэйскіх законаў. Іх штудзіравалі часта на памяць усе 6 гадоў навучання. Затое глыбокае веданне Торы і Талмуда адкрывала кар'ерныя перспектывы. Выпускнік ешывы мог стаць равінам у вялікім горадзе, мог пайсці настаўнічаць. А мог і наогул нічога не рабіць, толькі мысліць. Як пісаў вядомы нямецкі філосаф Саламон Маймон, родам з-пад стоўбцаў, разумнікаў у яўрэйскай супольнасці вельмі шанавалі. Талмудіст мае права правесці рэшту жыцця ў лянотных роздумах. Яго жонка бярэ на сябе ўсе гаспадарчыя клопаты і павінна быць шчаслівай, што хаця б часткова падзяляе славу мужа. На пачатку студэнтаў у Воложине было небагата, дзесятак мясцовых хлопцаў, але ж гэта толькі пачатак. Хаим, воложенер, основатель Иешивы, сделал все для того, чтобы именно данное учебное заведение приобрело и значимость, и, конечно же, стало тем местом, куда бы хотели приезжать юноши не только с территории, например, Беларуси, но и многих регионов Российской империи. Это было первое частное учебное заведение такого типа на территории Восточной Европы, где была апробирована уникальная методика виленского гаона Эліяху бен Шлома Залмана. Она была внедрена в данном учебном заведении, и по ней занимались юноши на протяжении всего времени существования учебного заведения. Ужо праз 3 гады ў 1806 Хаім Воложинскі будуе новую, куды больш прасторную камяніцу. Зямлю яму бясплатна вылучыў гаспадар Воложина Юзаф Тышкевіч. Граф падтрымліваў розныя канфесіі, ды адукацыю лічыў справай карыснай. Навучанне ў ешыве бясплатнае, ЦТ здаваць не трэба, таму ў Воложин едуць здольныя юнакі нават здалёк. Никакого разделения по возрастам и по классам здесь не было. Здесь была большая общая аудитория, и молодые люди чувствовали себя членами большой дружной семьи, потому что именно только в таких условиях можно было успешно изучать Тору и Талмуд при поддержке друг друга. Умовы для студэнтаў былі па тых часах казачныя, но дзе ты яшчэ мог разлічваць на інтэрнат і бясплатнае харчаванне? Молодые люди не были озабочены тем, как им решать бытовые проблемы. Все это было за средства именно сначала руководителя Иешивы, а потом благодаря
поддержки еврейских общин, которые сюда перечисляли финансовые средства. И это помогло укрепить позиции Иешивы. Количество студентов стало увеличиваться с каждым годом, и авторитет Воложенской Иешивы стал возрастать. Кіраўніцтва ешывай перадавалася ў спадчыну. Пасля смерці Хаіма бен Іцхака яго місію падхапіў сын Іцхак бен Хаім. Ён быў чалавекам надзвычай далікатным і ніколі нікому не абражаў, нават тады, калі сітуацыя вымагала. Ну вось што вы скажаце таму, хто вам нахабна хлусіць? Ты манюка. Іцхак казаў іначай. Ведаеце, шаноўны, у вас проста неверагодная памяць. Вы памятаеце тое, чаго ніколі не было. Сыноў у рэбе Іцхака не было, і неўзабаве пасля яго смерці ешывай стаў кіраваць зять Нафталі Егуда Берлін родам з Міра. Ён быў на пасадзе рэктара амаль 40 гадоў, аднаўляў альма-матэр пасля пажару, збудаваў для яе новую камяніцу, калі ў старой стала зацесна. При нем Иешива стала мировым центром еврейского образования. Здесь преподавали Тору и Талмуд на самом высоком уровне. И сюда стремились юноши приехать не только с территории Российской империи, но стран Западной Европы, Северной Америки. И количество студентов уже в 80-х годах достигло 400 человек. У 1888 годзе у Воложин прыбывае 15-гадовы хлапчук з-пад Жытоміра. Хаім Бялік з галавою кідаецца ў навуку. Але ж хутка ён перагарэў, а праз 2 гады і наогул кінуў ешыву. Юнака вабіла зусім іншая стыхія – паэзія, і на гэтай ніве ён стане сусветнай знакамітасцю, а сваёй альма-матэр Бялік прысвяціў паэму «Падзвіжнік». Хочацца верыць, настаўнікі яе не чыталі. Старанны вучань ешывы параўноўваецца там з жывым нябожчыкам, які марнуе свае маладыя гады без кахання ды іншых чалавечых радасцяў. І сапраўды, правілы ў ешыве былі вельмі строгія. Ніякіх забавак з сябрамі і гучных вечарынак, ніякіх спатканняў з дзяўчатамі. Ну а калі хто возьме чарку ці закурыць цыгарку, адразу гоняць у зашый. Чым жа павінны займацца студэнты ў вольны ад лекцый час? Што за пытанне? Канешне, вучыцца самастойна. Это были, можно сказать, люди, которые обладали большой силой воли, стремлением к познаниям, и поэтому для некоторых учебный день длился до 18 часов в сутки. И в ночное время, и ночью здесь молодые люди постигали Тору и Талмуд. Расійскім уладам такі падыход не падабаўся. Гэта ж парушэнне ўсіх нормаў. Ад Нафталі Берліна патрабавалі ўвесці свецкія дысцыпліны і абавязкова рускую мову. Ажно 3 разы ешыва была пад пагрозаю закрыцця, але ж потым рэктару неяк удавалася дамовіцца. Ды ўрэшце сам міністр народнай асветы Расійскай імперыі Іван Дзялянаў зацвердзіў новыя правілы Воложенскай ешывы і паставіў яе кіраўніцтва перад дылемай. Нафталі Берлін на кампраміс не пайшоў, і 22 студзеня 1892 года ешыва была зачынена. Ды на той час яна ўжо была не адзіная. Дерево, которое посадил Хаим Воложенер в свое время, оно не погибло. Оно, наоборот, стало могучим и дало паростки, можно сказать, которые, например, уже появились в других еврейских местечках. Знаменитая Мирская Иешива, последствия Воложенской Иешивы, где был именно использовал опыт, который заложил в свое время Хаим и его последователи именно в местечке Воложин. Воложенскую ешыву недарэмна называлі маці для іншых. Яе дзеці з'яўляліся па ўсёй Еўропе. Ешыва ў Воложыне неўзабаве таксама аднавіла сваю дзейнасць, аднак цяпер яна ўжо не вылучалася сярод іншых. Она просуществовала до фашистской оккупации, а вот во время фашистской оккупации уже последний глава Иешивы Хаим Валкин и последние ученики Иешивы погибли в застенках еврейского гетто. Вот так закончилась история Воложенской Иешивы. Ад былой велічы захаваўся толькі будынак. У савецкі час у ім быў рэстаран, а потым ён стаяў закінуты.
2 гады таму на унікальны помнік спадчыны звярнуў увагу старшыня мінскага аблвыканкама Аляксандр Турчын. І неўзабаве пачалася рэстаўрацыя. Муры вярнулі страчаны дэкор і набылі прыемны колер. Адноўлена і самая каштоўная частка – арон-акодыш, або шафа, дзе захоўвалася Тора. Перед нами свиток Торы. Это муляж. Руками дотрагиваться к свитку нельзя. Тору можно читать, только используя указку. Сёння Тора зноў размешчаная ў каўчэгу. Гэта старадрук, які набыты за кошт спонсара. Каманда прафесіяналу, якой кіраваў вядомы культуролаг, прафесар БДУ Ігар Духан, стварыла густоўны, стыльны і вельмі сучасны музей. Патрапіць у мінулае можна з дапамогай 3D-акуляраў. Яны пераносяць то на кірмашовую плошчу, то ў аўдыторыю ешывы. А потым варта праверыць свае веды, прайшоўшы тэст на мультымедыйнай панелі. На падворку ешывы скульптурная кампазіцыя Дмітрыя Аганова. Яе сюжэт, равінны паэт, натхнёны гісторыяй Хаіма Бяліка. Акунуцца ў старасветскую атмасферу дапамагаюць і карціны Юрыя Крупянкова. На іх той свет беларускіх мястэчак, які бязлітасна знішчылі нацысты. Знішчылі, здавалася б, незваротна, але ж памяць зніштожыць не ўдалося. Вырваная старонка мінулага нашага шматэтнічнага краю была старанна адноўлена сучаснікамі. Без яе гісторыя Валожына ды ўсёй Беларусі будзе няпоўнай, не такой цікавай ды разнастайнай.